Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Мне вельмі рады, вельмі прыемна бачыць у сваёй студыі нашу наступную госцю, асабліва з улікам таго, што калі казаць менавіта пра сустрэчу ў студыі, то яна была фактычна амаль што 6 гадоў таму у студыі ў Мінску Еўрарадыё на Карла Маркса. Менавіта тады наша госця, цяпер уже на шчасце былая палітзняволеная, ну і на жаль былая, але рэдактарка Тутбай Марына Золатова прыходзіла да нас, і я вельмі рады бачыць яе ізноўку і на свабодзе, і ў студыі Еўрарадыё. Прывітанне, Марына. Дзякуй, Зміцер, усім прывітанне. Марына, можна я для пачатку нашай размовы ўсё ж таки трошачку вярнуся да гэтага досведу, праз які ўсё ж таки давялося прайсці, і я ведаю, што ты, можа быць, і не вельмі любіш да гэтага звяртацца, і ўжо казала сваім нашым калегам у інтэрв'ю вялікім на люстэрку шмат вось такого падробнага, падрабязнага, але ўсё ж таки я хацеў бы таму у звязку з тым, з якім меседжам ты зараз выходзіш у паблік, трошачку вось звярнуцца да гэтага турэмнага досведу твайго. Калі вы зараз аналізаваць, тым больш ужо спакойна, пэўны час пасля вызвалення прайшоў, што было самае складанае для цябе асабіста? Што было самае цяжкое? Што было самае балючае? Вось і раптам аказалася, што мне вельмі складана адказаць на такое пытанне, так? Ну, хіба што дзве рэчы. Гэта першае, гэта сама няволя, пасля прымус, і тое, што ты не бачыш дарагіх табе асоб, дарагіх табе людзей, бо ну, праз гэта ты найбольш пакутваеш, бадай, што калі казаць пра нейкія такія побытавыя рэчы, ну, яны для мяне не надта істотныя, а вось менавіта немагчымасць прытуліць да сябе дачушку, сына, мужа, матулю, ну, гэта самае страшнае, мне здаецца. Вось, ну, і ўрэшце рэшт, я насамрэч, я не той, каб я супраць таго, каб гаварыць пра турму. Я наогул лічу, што пра гэта трэба гаварыць, проста каб такія рэчы не здараліся, каб яны не паўтараліся. Вось, таму у мяне няма такога табу не гаварыць пра турму. Ну, не тое, што табу. Я так разумею, што ёсць проста нейкія рэчы, якія вельмі балюча ўзгадваць, якія, ну, як бы вяртаюць цябе, прымушаюць ізноўку наноў перажываць тыя там непрыемныя, балючыя моманты, якія былі. І, ну, это ж псіхіка чалавечая, калі ты, можа быць, нават не жадаючы таго, спрабуеш дыстанавацца ад пэўных тэмаў. Ну, не, я не спрабую і лічу, што якраз пра гэта трэба гаварыць, пра тое, што гэта такое вельмі дрэннае месца, і там не месца ні жанчынам, ні ўвогуле не вінаватым людзям, і, канешне, там увогуле не трэба, каб утрымлівалася такая вялікая колькасць людзей, на мой погляд. Я чаму менавіта з гэтага пытання пачаў нашу размову, таму што ўсё ж такі зараз я хацеў бы больш увагі надаць тым меседжам, тым зваротам, з якімі ты зараз выходзіш у паблік, з якімі звяртаешся да палітыкаў як Амерыкі, так і Еўропы, і таму вот хацеў бы проста прыцягнуць увагу да гэтага моманта. Мы не адзін раз, асабліва з дзяўчатамі, жанчынамі, якія прайшлі праз турму, праз калонію, разважалі на тэму, як ўсё ж такі жанчынам, ну, складаней пэўныя умовы перажыць, чым тым же самым мужчынам, ну, з-за розных абставінаў. Шмат такога, з чым давялося сутыкнуцца, распавядала ў нас в эфіры, скажем, тая самая Алана Гебрэмарыям. І гэтак далей. І таму ты зараз звяртаеш увагу на тое, што
трэба вызваляць, выцягваць з-за кратаў жанчынаў, палітвязанак і не толькі палітвязанак, усіх, якія там знаходзяцца па палітычна матываваным прысудам. І я зараз хацеў бы менавіта ад цябе пачуць тое, вот з чым, з якімі жорсткасцямі, з якімі катаваннямі, з якімі умовамі, у якіх умовах знаходзяцца там жанчыны, каб вот менавіта на гэта яшчэ раз звярнуць увагу палітыкаў. Ну, калі гаварыць пра зняволенне ўвогуле, то гэта ж не толькі калонія. Жанчыны ўвогуле, калі іх затрымліваюць, ну, вядома, як і мужчыны, яны праходзяць такі досыць цяжкі шлях ад затрымання на Крэсціна. Я не ведаю, як цяпер, але у той час, калі, напрыклад, я яшчэ сидзела на Валадарцы, тады практыкавалі такую карусель, калі чалавек выходзіў з 15 сутак на Крэсціна, зноў яму пісалі нейкае правапарушэнне, і ён зноў на 15 сутак ішоў на Крэсціна. Ну і так магло быць, як, напрыклад, з Настай Лойкай, здаецца, з ёй 4 разы такая гісторыя паўтаралася. Пасля Валадарка ці нейкая іншая сеза, пасля этап, пасля, магчыма, зноў нейкая сеза і ўрэшце рэшт калонія, так? І ва ўсіх гэтых месцах, зразумела, ёсць свае асаблівасці, і ну, я не ведаю, як ну, жанчынам вельмі цяжка, на мой погляд, прыстасавацца да розных такіх побытавых рэчаў, калі ты не можаш нармальна схадзіць у прыбіральню банальна, так? Калі ты не можаш пайсці памыцца ў душ, калі ты захочаш, так? Калі ты не можаш, ну, асабліва, напрыклад, летам, так? Ці нават возьмем вопратку жаночую калоніі. Ну, зразумела, што гэта можа, ну, відаць, павінна быць форма, так? Але, ну, уявіце, у мяне за ўвесь гэты час было 2 сукенкі, і ўрэшце рэшт у мяне на абедзвюх маіх сукенках былі латкі, а на адной нават латка на латцы. І ты думаеш, я жанчына ці хто? Я не магла сабе дазволіць купіць сукенку, таму што я павінна была плаціць за яе з грошай, якія зарабляю на фабрыцы, а іх вельмі мала, так? Вось. Ну і акрамя такіх побытавых рэчаў, гэта часта такі эмацыйны ціск, так? Калі ты апынаешся, напрыклад, у калоніі, ты тое, што мяне спачатку вельмі моцна здзівіла, і да чаго мне трэба было пэўны час прывыкаць, гэта крык. Бо ён там паўсюль. Там. Першыя некалькі тыдняў я проста прывыкала да крыка. Урэшце рэшт я зразумела, што ў гэтым крыку няма ніякай агрэсіі, так? Што гэта проста такі спосаб кантактаваць паміж людзьмі, паміж жанчынамі. І вынікае ён з таго, што, па-першае, у сваім жыцці яны прывыклі менавіта да такога спосабу кантактавання, па-першае, а па-другое, ну, у вялізных прасторах так лепей проста перадаваць інфармацыю. Вось. Так што, ну, і да гэтага дадамо яшчэ, канешне, усе гэтыя цудоўныя інвентарныя працы, калі табе трэба рабіць, ну, напрыклад, цягаць вёдры з пяском. Ці тое, што ўзімку, чаму мы ўсе выходзім з калоніі, кажам, што больш ніколі не будзем любіць снег. Узімку мы цягаем снег спачатку вялізныя кучы, а пасля, як толькі пачынаецца вясна, мы гэты снег зноў растаскваем па тэрыторыі калоніі, проста каб ён хутчэй растаў. Ну, вось такія рэчы. Ну, шмат можна тут, канешне, гаворка можа доўжыцца вельмі-вельмі доўга на гэтую тэму, але ну, калі казаць пра асабісты досвед, то бадай, што гэта тыя рэчы, пра якія я казала найперш, так? Ну, прабачце, я трошку так збіваюся, пра медычную дапамогу таксама. Дзякаваць Богу, у мяне вельмі разумны арганізм, і ён ведаў, што там не трэба хварэць, і я яму вельмі ўдзячная за тое, што ён так сябе паводзіў у калоніі. Вось. У мяне па шчырасці баліць сэрца за тых, хто цяпер там ужо 4 і 5 гадоў. Бо, ну, гэта сапраўды страшныя рэчы. Калі, напрыклад, жанчыну арыштоўваюць у момант, калі яе
сыну, напрыклад, 3 гады ці 4, а яна ўжо 5 гадоў сядзіць у турме, і атрымліваецца, што ўвесь гэты час яна не бачыць гэтага свайго сына. У час імклівага росту, імклівага развіцця, ўсё такое. Ой, я магу нават зараз заплакаць праз такія ўспаміны, вось. Ці калі, Ну, ты напрыклад... ўзгадваеш сваіх дзяцей, это ж зразумела. Ну, майму сыну падлетку на той момант было амаль 15 гадоў, і таксама ён вельмі моцна змяніўся, таму што ён вельмі імкліва рос якраз у першы год, калі я сидзела ў турме, і за першы год ён вырас на 10 сантыметраў. То бок, калі я з ім развітвалася, ён быў 175, а праз год ён быў ужо 185. І, канешне, гэта час, калі чалавек вельмі моцна мяняецца і становіцца зусім дарослым. Вось, ці, напрыклад, калі казаць пра тую самую Ірыну Мельхер, за якую мы ўсе тут вельмі моцна перажываем. Ну, уявіце, што яна была затрыманая, калі ёй было 66 год, а цяпер ёй 71. І цэлы тэрмін у яе 17 гадоў. Ну, гэта сапраўды вельмі страшна. Я бачыла, у якім яна знаходзіцца стане, і, канешне, трэба ратаваць. І калі ад мяне хоць штосьці залежыць, я буду рабіць усё для таго, каб гэтай жанчыны як мага хутчэй выйшлі на волю. Але, Марына, прабач, але я думаю, ты мяне зразумееш як журналіст журналіста, і таму, можа быць, я тут троху жорстка, але... Слухай, я вот слухаў вось такія аповеды не ад адной сваёй суразмоўцы, якія прайшлі праз вось гэтыя ўсе катаванні. Я зараз гляжу на цябе, калі вось ты распавядаючы гэта і ледзь стрымліваеш слёзы. І пасля гэтага чуць і ад цябе ў тым ліку пра тое, што мы гатовыя прабачыць сваім катам. І я думаю, як так можа быць? Ну, мне здаецца, я ніколі не казала, што я гатова прабачыць сваім катам. Па-першае, таму што у мяне ўвогуле не стаіць такое пытанне. Ну, я не той чалавек, які мусіць прымаць такія рашэнні. Ну, ёсць... Ну, добра, вот калі ты размаўляла з Марыяй Калеснікавай, і яна вот гэтую тэзу задвигала, якія ў цябе былі эмоцыі? Цяжка адказаць. У мяне ёсць на гэты конт нават не цытата, а адна вельмі добрая думка Александра Солженіцына, да якой я вярталася неаднойчы. І якраз пакуль была магчымасць, мне пашанціла вельмі, я перачытала архіпелаг ГУЛАГ у СІЗА, а пасля, я думаю, вы ведаеце, што Солженіцына і нейкіх іншых аўтараў сталі з бібліятэк турэмных, так, я не ведаю, што з кніжкамі, але іх больш не выдавалі на рукі. Дык вось, ён казаў, што магу трошкі памыліцца, але сэнс такі, што справядлівасць гэта торжество справедливости подразумевает то, что добродетель восторжествовала, а зло наказано. І ён гэта казаў у прадмове, здаецца, да архіпелагу ГУЛАГу, і вельмі засмушаўся з таго, што нібыта дабро сапраўды перамагло, у тым плане, што людзі невінаватыя, ўрэшце рэшт, хто выжыў, выйшлі на волю, і іх добрае імя было адноўлена, так? Яны былі рэабілітаваныя. Але тыя, хто быў у гэтым вінаваты, яны не былі пакараны. І ён вельмі з гэтай нагоды засмучаўся і сказаў, што калі мы не здолеем сказаць, што зло гэта зло, то наступныя пакаленні будуць праз гэта пакутваць, і ім давядзецца ізноў гэта перажыць. І тое, што мы цяпер назіраем, здаецца, гэта якраз тое, пра што ён гаварыў. Таму я ўпэўненая, што калі адбываецца зло, то пра гэта абавязкова трэба казаць. Што да пакаранняў, то, на мой погляд, гэта абавязкова мусіць быць
ну, нармальныя судовыя працэсы, цывілізаваныя, а не так, што там нейкая помста ці ну, нейкія эмацыйныя рэчы такія, так? Ну, то бок, ну, але на мой погляд, абавязкова, калі адбываецца нейкая несправядлівасць, то пра гэта абавязкова трэба казаць. І гэта абавязкова трэба быць прызнана на афіцыйным узроўні. Але мне просто цікава твоё меркаванне і як прафесіянала журналіста і як чалавека, які мае менавіта гэты досвед, прайшоў праз все гэтыя пакуты. Ну найбольш все ж таки яскрава выказала гэтыя словы Марына Калеснікова, калі яна казала там пра флюіды любві, якая яна там пасылала у форму міліцэйскую, якую шыла, пра тое, што трэба прабачыць. І ведаеш, мы тут, слухаючы гэта, маглі разважаць там пра стакгольмскі сіндром, пра яшчэ што-небудзь, а ты як чалавек, які мае той жа самы досвед, як ты ўспрымаеш, чаму такія словы, адкуль вот такія могуць быць эмоцыі? Не цяжка гэта Ну, табе яны не ацаніць. блізкія? Все людзі розныя. Ну, насамрэч, я лічу, што у гэтым плане ўспрыманне рэчаіснасці мужчынамі і жанчынамі істотна адрозніваецца. Па-першае, на мой погляд, мужчыны адбываюць пакаранне ў значна больш жорсткіх умовах. Па-другое, канешне, пра тое, у якіх умовах адбываюць пакаранне жанчыны, мне далёка не ўсё вядома, бо тое, што адбывалася, напрыклад, у калоніі да таго, як я туды трапіла, там магло быць зусім інакш. Вось. Ну, то бок, мне нават вядома, што там былі значна больш жорсткія стасункі да стасавання да палітычных. Але я бачу проста ў падыходах жанчын, ну, я не вывучала там інтэрв'ю, якія былі дадзены, напрыклад, 22-23 годах, так, але вось тыя, што цяпер выходзілі дзяўчаты. Я проста бачу гэтым, ну, скажам так, больш жаночае, больш спакойнае стаўленне, сапраўды гатоўнасць дараваць, і гэта, ну, нейкая, мне здаецца, проста хрысціянская каштоўнасць. Хрысціянская каштоўнасць, якую мы увабралі ў сябе, нават калі шмат хто з нас выхоўваўся ў атэістычныя часы, так? Але вось гэтая гатоўнасць дараваць, мне здаецца, яна проста жанчынам больш, відаць, ну, для іх такая натуральная з'ява, хіба што. Гэта маё такое меркаванне. Можа, я тут не маю рацыі, не ведаю. Вось. Ну, асабіста я ў такіх катэгорыях увогуле не разважаю, таму што, ну, як я казала, я лічу, што гэта справа, ну, скажам так, нармальных судовых працэсаў, гэта ўжо не мая кампетэнцыя, так? То бок у мяне можа быць сваё асабістае стаўленне да пэўных асоб, але я магу думаць, напрыклад, ну, цікава, гляжу, напрыклад, на пракурора і думаю, цікава, як яна дайшла да вось такога стану, чаму яна займаецца тым, чым яна займаецца. Але пры гэтым у мяне няма, ну, нейкага там жаданне яе асудзіць, ну, ці там няма нейкай крыўды, так? Я проста назіраю за ёй і ўсё. То бок у мяне няма ніякіх там, ну, я б сказала, нейкага эмацыйнага да яе стаўлення. Давай, гэта была такая подводка ўсё ж такі да... Толькі подводка. Ну, мы паступова, да, как бы такое узровень, ну, цікавасці і пэўна напружання как бы подвышалі, пераходзячы зараз да твайго зварота, які ты запісала, да, вот 11 траўня. Але нават перад гэтым, глядзі, у цябе было інтэрв'ю ўжо з Калеснікавай, мы пра яго ўзгадвалі, потым у цябе было інтэрв'ю з Марфай Рабковай, ты звярнула увагу у сваім тэлеграм-канале, дарэчы, раю усім падпісвацца на тэлеграм-канал Марыны Золатавай, МЗ Лайф, на сітуацыю з затрыманнем дачкі нашага калегі, таксама журналіста Кірыла Пазняка, якога затрымалі, і як высветлілася, і дзяцей, дачку яго таксама з ім затрымалі. То бок такі жаночы трэк.
прасочваецца. Ты выбрала вось менавіта такі шлях, больш падсвечваць, акцэнтаваць увагу на тых жахлівых умовах і на той, у якіх аказаліся менавіта жанчыны палізняволеныя. Ну, я лічу, што палідзневоленых увогуле не павінна быць ні мужчын, ні жанчын. Але проста сітуацыя з жанчынамі мне больш знаёмая. І я гэта ўсё бачыла на свае вочы, так? І я лічу, што там не месца тым жанчынам, якія там знаходзяцца. Вось і ўсё. Таму вельмі лёгка тлумачыцца такая моя увага. Так, мы тут не паспелі, відаць, падрыхтавацца і відэо скачаць з варота Марыны, але каму цікава, той можа зайсці на тэлеграм-канал гаспадарыні Марыны, паглядзець, паслухаць так вот з эмоцыямі ад яе асабіста, што яна сказала. Але давай, можа быць, пройдземся па тэзісах гэтага зварота. Чаму зварот да адміністрацыі Трампа, да Коула, каб яны працягвалі гэты трек, гэта зразумела. Зварот да Еўрасаюза. Ты как бы сапраўды разлічваеш, што яны пачуюць цябе. Вот што ты ўкладваеш менавіта ў гэты зварот да краінаў ЕС? Ну, скажем так, калі казаць пра нейкую аналітычную працу загадзя зробленую, мне такога не было. Ну, то бок, я стараюся проста рабіць і казаць тое, што магчыма, і звяртацца да ўсіх, да каго магчыма звяртацца. Ну, мне вядома, што Еўразвяз тут займае такую больш, скажем, упартую пазіцыю у гэтым плане. Але мне здаецца, што калі ёсць магчымасць звяртаць увагу, калі ёсць магчымасць гаварыць, хаця б гаварыць, то варта гэта рабіць. Я лічу, што мы маем справу з закладнікамі, так? Я ж не кажу толькі пра, скажем, вызваленне людзей, так? Бо я выдатна разумею, што штодня з'яўляюцца новыя арыштаваныя з палітычных матываў, штодня гучаць новыя прысуды, і ўсё гэта мне зразумела. Вось, то бок я кажу не толькі пра вызваленне тых, хто там сядзіць ужо вельмі даўно, так? Бо там, напрыклад, калі казаць пра Эдуарда Бабарыку, вельмі хутка будзе 6 гадоў, як ён у турме, так? Вось, я кажу пра тое, каб рабіць усё магчымае для таго, увогуле, каб гэтыя затрыманні з палітычных прычынаў спыніліся. Я разумею, што гэта вельмі цяжкая справа, так? Але калі казаць пра... Я веру у дыпламатычныя магчымасці, я веру ў перамовы. Мне здаецца, калі гэта атрымліваецца ў амерыканскага боку, чаму гэта не можа атрымацца ў еўрапейскага боку, так? Тут проста залежыць ад таго, якія мэты перад сабой ставіць. Проста людзі, разумныя людзі, якія займаюцца гэтымі перамовамі доўгія гады, яны мусяць знайсці такія крокі, такія інтарэсы, не ведаю, такія пункты, дзе інтарэсы розных бакоў супадуць. А мяне тут, канешне, найбольш цікавіць, і для мяне найбольш важна, па-першае, каб тыя, хто ў зняволенні, выйшлі на волю нарэшце, ну і каб далей гэтых затрыманняў не было. Ну, это сапраўды вельмі важная тэма, таму што мы кожны раз, калі разважаем пра тое, вот прыедзе Коул, колькі людзей ён зможа, дзякуючы перамовам, гандлю там выцягнуць з-за кратаў, і хтосьці застанецца як апошняя група вызваленых, там хтосьці будзе прымусова дэпартаваны, але прынамсі яны выйдуць з-за кратаў, і пастаянна прыходзяць людзі ў каментах, і гэта рэальнасць, калі чытаць навіны, што вызвалілі адных, затрымалі двух на наступны дзень. З гэтым вот ўсё ж такі, ці бачна табе магчымасць гэтую сітуацыю змяніць. Раней, калі браць ранейшыя цыклы, то так яно і было. Вызвалілі палітвязняў, рэпрэсіі, там узровень амаль да нуля
не канчаткова, але амаль до нуля звялі і как бы пайшлі на аднаўленне адносінаў. Зараз такое адчуванне, што ён-то гатовы гандлявацца, але нешта мяняць ва ўнутры не гатовы. Я не думаю, што ён будзе гатовы нешта мяняць унутры. Тут просто відаць, трэба думаць пра тое, што можна прапанаваць, каб было, каб і аднаму і другому боку гэта было цікава, так. Каб конечно, я не веру ў тое, што магчыма вяртанне які-небудзь там умоўны 2019 год. Не. Я просто думаю пра тое, што у прынцыпе тыя жанчыны, якія цяпер знаходзяцца ў зняволенні, ці тыя жанчыны, якіх яны, не дай Божа, яшчэ могуць затрымаць, яны не ўяўляюць ніякай бяспекі для цяперашняй улады ў Беларусі, і не варта іх на іх ціснуць. І мне здаецца, што іх можна вызваліць без таго, каб улада іх успрымала як пагрозу. Ну так, што гэтыя людзі уяўляюць пагрозу для рэжыма. Ну такое адчуванне, што тут ужо нават размова не пра тое, што бачаць пагрозу ці не бачаць, а проста ў помстлівасці. Вот вы некалі там штосьці там засумняваліся ў нас, адмовілі нам у сваёй там любові, там яшчэ ж выступілі супраць, то мы зараз вам адпомсцім. Ну, ёсць такое. Тым не менш, ты у сваім звароце кажаш, звяртаючыся да уладаў, якія зараз пануюць у Беларусі, у вашых сілах спыніць гэта тое, што адбываецца. Прыйшоў час спыніць рэпрэсіі, нават не дзеля зняцця санкцый, дзеля будучыні, дзеля сябе. Так не можа больш працягвацца. Ось, маючы стасункі з адміністрацыяй, з супрацоўнікамі калоніі, там нават з тым медперсаналам, які ў калоніях працуе, пачуюць? Цяжка сказаць, але я буду спадзявацца. Ведаеце, мы казалі тут ужо трошкі пра гэты, я казала, пра стаўленне жанчыны пра хрысціянскія каштоўнасці, і гэта неяк падсвядома адбываецца, хіба што. Калі ў мяне ёсць магчымасць верыць у тое, што чалавек здольны зрабіць нейкі добры ўчынак, ці калі ў мяне ёсць магчымасць верыць у тое, што ён зможа там здольны на нейкае пакаянне, так, то я буду ў гэта верыць. І, дарэчы, вось гэта, я думаю, што менавіта гэтая надзея ў тое, што ў кожным чалавеку ёсць штосьці добрае, менавіта мне яна дапамагала пратрываць увесь гэты час. Бо калі б унутры мяне была толькі злосць, гэта было б вельмі цяжка. А калі ў цябе ёсць вось гэтая іскра, калі ты верыш у добрае, то гэта дапамагае сапраўды. І, дарэчы, канешне, гэта ўсё ўласны досвед, гэта ўсё вельмі індывідуальныя рэчы, бо я назірала ў калоніі зусім рознае стаўленне да розных людзей. Гэта, часам для мяне гэта не вытлумачальныя рэчы былі, бо да адных ставіліся нармальна, да іншых дрэнна. І ты не разумееш, чаму, і няма ніякай розніцы ў паводзінах, так? Вось. І, сярод адміністрацыі сапраўды ёсць розныя людзі. І там, калі чалавеку вельмі хочацца, то можна нават зрабіць нейкую класіфікацыю людзей. Мы з Марфай гэта трошкі абмяркоўвалі, але я ў яе іншы погляд на гэта. Вось. І я думаю, што ёсць розныя людзі, і розныя людзі па-рознаму ставяцца да ідэі там вызвалення ці невызвалення людзей. Дарэчы,
У той час, пакуль я была ў СІЗА, там была я ж у СІЗА была больш за 2 гады. І я назірала вельмі цікавую рэч, гэта калі паступова адміністрацыя змянялася ў паводзінах. Ну, я не кажу там пра нейкія істотныя рэчы, але вось у 22 годзе якраз пайшла вельмі вялікая хваля людзей па 342 артыкуле. Вось. І што гэта былі за людзі? Інтэлігентныя пенсіянеркі, гэта былі студэнткі, гэта былі такія, ну, вельмі выкшталцоныя жанчыны, дзяўчыны, і ўсё такое. Вельмі рознага веку. І тут адміністрацыя СІЗО сутыкаецца з усім гэтым кантынгентам, які вельмі не падобны да тых, з якімі яны малі стасункі раней. І калі гэтыя ўсе дзяўчаты і жанчыны да іх: «Дзякуй, калі ласка, добры дзень, скажыце, калі ласка», і ўсё такое. І калі яны вітаюцца, кожны дзень яны віталіся, мы выходзілі на прагулку, віталіся, гаварылі нейкія там добрыя словы гэтым людзям, так? І яны пачынаюць сябе паводзіць у дачыненні да нас таксама. І гэта ўсё адбывалася на маіх вачах, бо спачатку палітычных было не так шмат, а пасля іх станавілася ўсё болей, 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 і ўвесь гэты час я назірала, як паводзіць сябе адміністрацыя СІЗА. Так што тут, ну, мне здаецца, назірала такую рэч, калі уласным прыкладам ты проста паказваеш, што людзі, ну, адміністрацыя ў сэнсе мае дачыненне не з там злачынцамі, а з прыстойнымі асобамі, так? І, ну, па іх таксама было бачна, што яны ставяцца так жа да цябе. Вось. Я не ведаю, як гэта, паўтару, гэта ўласны досвед. Ва ўсіх СІЗА, я думаю, было інакш. Асабліва, калі казаць пра Красціну, Красціна была толькі 3 дні, таму, скажам, я не даведалася, дзякаваць Богу, ўсіх тых прыгодаў, з якімі сутыкнуліся іншыя жанчыны, асабліва тых, хто там па 60 суткаў правёў, ці, ну, там трошкі меней. Вось. А на Валадарыцы мне давялося назіраць такую з'яву. Так што, ну, я веру тое, што пры жаданні і пры жаданні хіба што так можна дасягнуць мэты. То бок, калі мы кажам, ці чуем дакладней пра тое, што вот гэта выхаваўчыя установы, то яны, можа быць, сапраўды выхаваўчыя, але, ну, я маю на увазе вот калоніі, ці як это правильно там гучыць, то яны выпраўленчыя, то да, выпраўленчыя, то можа і сапраўды так, але калі складваецца сітуацыя, то это месцы для выпраўлення супрацоўніка адміністрацыі. Не, ну можна, канешне, і так павярнуць, але не хацелася б, каб супрацоўнікі адміністрацыі выпраўляліся такім чынам, няхай нейкім іншым выпраўляюцца. Ну, я пра тое кажу, што не трэба тады нармальных людзей саджаць, канешне. Я вот днямі прачытаў допіс таксама адной з былой палізняволенай, і яна расказвала пра тое, пра тых зняволеных, якія супрацоўнічалі з адміністрацыяй, можа быць, рабілі нейкія падлянкі сваім сукам, тым дзяўчынам, з якімі разам яны былі ў атрадзе і гэтак далей, і часам нават пасля вызвалення працягваецца эта сітуацыя. Ці давялося сутыкацца з непрыемнымі сітуацыямі з тымі, хто з кім была разам там у атрадзе, там ці яшчэ вот в этом калоніі? Ну, скажем, асабіста да мяне, дачыненне да мяне нейкіх падлянак, інспіраваных ці то актывам, ці то адміністрацыі калоніі не было. Ну, магчыма, гэта проста з-за таго, што я трапіла туды ў жніўні 23-го года. Хаця, я думаю, што, ну, не, і пры мне здаралася з іншымі асобамі па-рознаму. Насамрэч, я думаю, вось што нейкі час, ну, магчыма, гэта асаблівасць толькі пэўных людзей, не ўсіх, людзі пачынаюць адна адну падазраваць у тым, чаго яны не робяць насамрэч.
Моя пазіцыя такая, што калі ты маеш стасункі з людзьмі, я лепей буду думаць пра іх лепш, а пасля расчаруюся, чым спачатку адразу буду думаць пра іх дрэнна, што там все стучаць, дакладаюць і ўсё такое. Вось, таму калі мне казалі, што будь ёй уважліва, яна пра ўсё даносіць начальству, будзе ідці, і тая асоба, якая перад гэтым мяне папярэдзіла таксама на другую, напрыклад, так? Ну, то бок, я памятаю сітуацыю, калі я трапіла ў атрад, і адразу 5 асоб мяне папярэдзіла пра тое, што нехта на некага стучыць, ці на ўсіх нават, так? А пасля і сярод гэтых асоб яны назвалі тых, хто мяне таксама папярэджваў. Я зразумела, гэта ўсё патлумачыла ці не. Вось. І вось гэта панаванне такой атмасферы падазронасці, ну, гэта таксама тое, што вельмі шкодзіць перажываць гэтыя страшныя такія цяжкія моманты. Таму я кажу, што пакуль я сама не ўбачу, не даведаюся асабіста, я не буду верыць у тое, што чалавек робіць нешта непрыстойнае, так? І дзякаваць Богу, у мяне не было ніякіх падстаў падазраваць у тым, што у адносінах да мяне робяцца нейкія там подлыя рэчы. Калі летам яшчэ 20-го года, а потым восенню 20-го года затрымлівалі і прысуджалі там такія яшчэ на той час не вельмі вялікія тэрміны людзям, там 2, 3, 4, 5 гадоў, мы ўсе былі перакананыя, што яны не дасядзяць свайго. Праз там колькі месяцаў, праз паўгады яны ўсе выйдуць. Я не ведаю, было ў цябе такое вот романтычнае ружова-поньскае перакананне ці не датычна таго, што выйдуць раней. Але калі было, і вот скажем, прайшло паўгода, прайшоў год, прайшло 2 гады, а ты сядзіш, і как бы такое адчуванне, што да, і сядзець давядзецца, ўсё ж таки вот гэтыя спадзяванні на тое, што там зараз усе астатнія ўсё ж таки зробяць усё, каб зрынуць і вызваліць, і мы выйшлі. Яны ці то нічога не робяць, ці ў іх не атрымліваецца, ці не ў той бок робяць. Не было такой крыўды, што вот что-то не так, что-то пайшло не так. Ну, па-першае, мы, канешне, там усе упарта верылі ў тое, што пра нас памятаюць, дбаюць і клапоцяцца пра тое, як мы найхутчэй выйшлі. Вось. Па-другое, сапраўды было такое чаканне, што не давядзецца сядзець так доўга, але калі пачалася вайна, мне стало зразумела, што ўсё ж гэта будзе больш, чым мне здавалася. Я маю на ўвазе пра тэрмін, што тут значна ўсё ускладнілася. Вось. І, в прынцыпе, унутрана я была гатова, відаць, я казала дзяўчатам, калі быў суд, уже пачаўся суд, я думала, што будзе гадоў 8, таму што якраз гэты час, здаецца, былі прысуды Федуту, Зянковічу. Так, пасля Беляцкаму і Лапковічу. Стефановичу. Там, так, і іх былі меншыя тэрміны. Я думала, калі ў іх там 10-11 год, то, мне 8 будзе. А тут атрымалася так, вось, канешне, калі прокурора папрасіла для мяне і для Людмілы 12 год, я трошкі здзівілася. Не, канешне, нават калі я пачула гэты тэрмін 12 год, я не вельмі перажывала і нават добра спала на наступную ноч, таму што, сапраўды я спадзявалася, што я не буду сядзець так доўга. Вось. А ўнутрана яшчэ арэшту я была, відаць, гатовая гадоў да 4 дакладна. Адседзець. Так. Да, конечно. Слухай, мне вельмі так трошечку не было такого думкі про тое, што 20-й год быў памылкай.
не для нас, не для там рэдакцыі Тутбая, там рэдакцыі Еўрарады, не для асабіста Марыны Золатавай, а для ўсяго беларускага грамадства? Ой, ну я не разважаю ўвогуле ў такіх катэгорыях памылка, не памылка. Яно было, і гэта вельмі істотная падзея. І шкадаваць пра тое, што гэта было не варта зусім, бо ну, гэта, скажам, унікальная была з'ява ў гісторыі Беларусі. Вось такія выбары. Ну, ты ж таксама, як журналіст, назіраў, відаць, все кампаніі прэзідэнцкі, пачынаючы з 94 года, правільна? Ну, у нас не было такога у нашай гісторыі, так? І, ну, як на мой погляд, і я таксама неаднойчы чула каментары Віктора Бабарыкі на гэты конт, гэта сапраўды такая вызначальная падзея для беларускай нацыі была, таму што вельмі вялікая колькасць людзей брала удзел у тым, што адбываецца. І такога раней ніколі не было. Вось. І беларусы паверылі ў свае сілы. Так? Калі раней яны думалі, што ад іх нічога не залежыць, то ў 20-м годзе, назапасіўшы ўвесь гэты досвед папярэдніх гадоў, там нейкі грамадскі досвед, нейкі там бізнесовы досвед, яны зразумелі, што ад іх вельмі шмат залежыць. Вось. І ўсё гэта мы пабачылі ў 20-м годзе. І хаця ну, пасля мы назіралі гэтыя рэпрэсіі, якія не заканчваюцца дагэтуль, і вельмі вялікая колькасць людзей паехала з Беларусі, я думаю, што ну, няма пра што шкадаваць тут. І мне вельмі прыемна, калі я чую гісторыі пра тое, як беларусы адкрываюць нейкія свае бізнесы ці рэалізуюць нейкія свае амбітныя планы ў іншых краінах. Ну, для мяне гэта гучыць вельмі так інспіравальна, ці што. Адзінае, што вельмі шкада, канешне, што яны гэта зрабілі не ў Беларусі, у іншых краінах. Ну і на завяршэнне я ізноўку вяртаюся да гэтага твайго звароту, да адміністрацыі Трампа, да і краінаў Еўрасаюза, да рэжыма Лукашэнкі. Ты пасля гэтага атрымала з аднаго боку зваротную нейкую рэакцыю, ну прынамсі ад чытачоў, гледачоў, якія дзесьці падтрымлівалі, хтосьці запісваў таксама свае звароты ў падтрымку, хтосьці крытыкаваў. І зараз, асэнсаваўшы вось гэтую зваротную сувязь, там новыя эмоцыі, што б ты вот цяпер хацела дадаць да таго звароту, сказаць, или ці вот так пафосна скажем, зварот Марыны Золатавай да беларускага народа і сусветнай супольнасці? Ну, я б зноў паўтарыла, што трэба вызваляць людзей, і калі ёсць магчымасць гаварыць пра тое, што трэба спыніць рэпрэсіі, якія цяпер адбываюцца ў Беларусі. Рабіць усё для таго, каб вызваляць людзей і спыняць рэпрэсіі. Гэта звароты, з якім Марына Золатава выйшла і працягвае яго агучваць. Ну і я так разумею, што ты вот на сябе такую, можа быць, гучна сказана, но місію ўзяла адвакатаваць і прасоўваць палітвязанак і прасоўваць гэтую тэму вызвалення і спынення рэпрэсій. Ну, скажем так, я буду рабіць тое, што ад мяне залежыць, тое, што я магу рабіць. Дзякуй вялікі. Былая палізняволеная экс-рэдактарка портала Тутбай, нашага любімага портала у свой час. Спадзяюся, што некалі, можа быць, вернемся ў 19-й год у гэтым сэнсе, прынамсі, і портал яшчэ пабачым. Марына Золатава была ў эфіры, спадзяюся, не апошні раз. Мы яшчэ убачымся тут у студыі Еўрарады. Да сустрэчы. Подписывайтеся на телеграм-канал Марыны Золатавай. Ёсць тут у нас у апісанні да гэтага стрыма. І подписывайтеся на YouTube канал Еўрарады. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Да сустрэчы, дзякуй.